Сёння чытаем з вамі 106 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Владзіміра Дубокі, а потым на англійскай мове. І тут хочацца дадаць, што на маю думку 106 санет Уладзімір Дубока пераклаў дасканала. Тут і пераклад амаль супадае слова ў слова з аўтарскім тэкстам і таксама дадае нейкія шэкспіраўскія ноты. Мне вельмі падабаецца гэты пераклад. Паехалі чытаць. Калі ў хроніках старых часоў чытаю я пра рыцараў і лэдзі, якія зналі хараство, любоў, жылі, змагаліся, ўміралі недзе, тады здаецца, што ў спробах тых сказаць пра рукі, усмешкі вуснаў, вочы, найлепшы кожны з песняроў старых намаляваць твой дзіўны вобраз хоча. Ты надзвычайны хараства ўзор. У творах іх твой цень адлюстраваны. Цябе не бачыўшы, хто даў бы ў твор твой чараўнічы вобраз незраўнаны. А мы, сучаснікі, хоць бачыць можам, сказаць не можам добра аб прыгожым. І на англійскай мове. When, in the chronicle of wasted time, I see descriptions of the fairest wights, and beauty making beautiful old rhyme in praise of ladies dead and lovely knights, then, in the blazon of sweet beauty's best of hand, of foot, of lip, of eye, of brow, I see their antique pen would have expressed even such a beauty as you, master, now. So all their praises are but prophecies of this our time, all you prefiguring, and for they looked but with divining eyes, they had no skill enough your words to sing, for we, which now behold these present days, have eyes to wonder, but lack tongues to praise.